Грунвальдская битва. У 13 стагоддзі на тэрыторыі нашай краіны узнікла новая дзяржава, Вялікае княства Літоўскае. Яе цэнтрам стаў Новагрудак. Нашы землі імкнуліся захапіць крыжакі-тэўтоны. Крыжакі ваявалі таксама з палякамі. Барацьбу супраць тэўтонаў узначаліў вялікі князь Вітаўт. Ён аб'яднаў свае войскі з войскамі польскага караля Ягайлы. Аб'яднаная армія складалася з продкаў сучасных беларусаў, палякаў, рускіх, літоўцаў, украінцаў, татараў. Яна налічвала каля 40 000 чалавек. Крыжакоў было 27 000. Бітва адбылася 15 ліпеня 1410 года каля вёскі Грунвальд. Першай у атаку пайшла лёгкая літоўская і татарская конніца. Пасля кароткай сутычкі з крыжакамі яна пачала імкліва адступаць. Тэўтоны вырашылі, што перамагаюць. Левы край крыжакоў імчаў наперад. Але папаў у пастку. І быў знішчаны асноўнымі сіламі Вітаўта. Неўзабаве ў бітву ўступілі палякі. Хоць яны і пацяснілі правы край тэўтонаў, магістр крыжакоў з асноўнымі сіламі прарваўся да стаўкі польскага караля. Настаў крытычны момант. Тэўтоны амаль не забілі Ягайлу. Пакуль крыжакі біліся з палякамі, войска Вітаўта іх акружыла. Удар Літвы быў настолькі нечаканым, што тэўтоны не вытрымалі. Армія крыжакоў амаль цалкам была знішчана. Памяць аб гэтай перамозе ушаноўваюць і ў нашы дні. Дзякуй!